першае вот такое парадаксальнае пачуццё. Нібы гэтую кніжку рэдагаваў я сам. Мову рабіў як стыліст, як стыль-рэдактар, я ў ёй сам. Вот гэтае парадаксальнае пачуццё не ўзнікала ў мяне, прызнаюся, ніколі, калі кніжку рабілі нейкія іншыя людзі. І для мяне гэта нейкі сімптом, для мяне гэта знак таго, што не выходзяць слоўнікі нармальныя, няма нармальнай граматыкі. Над правапісам мы працуем, і ён з'явіцца праз пару месяцаў. Літаральна гэты вечарам, я думаю, скончыць індэкс да беларускага класічнага правапісу і паставіць тут кропку. Інакш кажучы, ўлада як бы сказала: боже ты мой, што ж з гэтым беларускім языком делать-то? Пусть он умирает. Дык вось он не памірае. Тое, што існуе нейкая атмасфера, у якой жывуць правільныя словы, правильные формы, не скаженные русизмами, фразы, правильно збудаваныя, с правильным кіраваннем, добра напісаныя і адрэдагаваныя кніжкі існуюць. Это сведчанне таго, што жыве мова рэальна. Ёй жа не трэба нейкіх, калі хочаце, гэтых мыліцаў для таго, каб яе падтрымліваць, слоўнікаў, граматыкаў, іншага інструментара. Ёй дастаткова таго, што яна жыве ў нашых вуснах. Яна жыве нармальным жыццём. Інакш кажучы, цяпер мы маем нейкую крытычную масу носьбітаў мовы, якія гавораць тымі ж словамі, тыя ж граматычныя канструкцыі выкарыстоўваюць, пішуць тым жа моўным стандартам. І я спадзяюся, што надалей колькасць людзей, якія карыстаюцца нармальнай беларускай мовай, такой, якая яна марылася некалі і вось цяпер ужо здзяйсняецца, колькасць гэтых людзей будзе станавіцца ўсё большая. Наконт цяпер вельмі асабістага такога моманту. Вот вы показывали, Александр, гэтага хлопчыка. Ну, мы зразумелі, што это не той пастушок, про якого хотел сказаць Орлов на пачатку. І нагадалі про тое, што, відаць, амерыканская дапамога прыйшла не толькі ў сям'ю гэтага хлопца. Амерыканская дапамога прыйшла ў сем'і тысячаў, сотняў тысячаў беларусаў. І я мяркую, што лепшай нагоды, відаць, у мяне ў жыцці не будзе, як выказаць прадстаўнікам амерыканскага народу, ну тут уже амерыканскае пасольства, амерыканская амбасада, падзяку за тое чырвонае паліто з Амерыкі, якое атрымала моя мама.